Назіраючы за бесчалавечнай вайной супраць Украіны, аднойчы я прыняў адно з самых важных рашэнняў у сваім жыцці і запісаўся ў полк Кастуся Каліноўскага. Мяне сустрэлі і вызначылі ў навучальную роту, выдалі ўсе неабходныя рэчы і паставілі на поўнае забеспячэнне. Пачаліся тэарэтычныя заняткі. Інструктары, якія прайшлі не адну вайну, тлумачаць нам хітрасці валодання рознага віду зброі. Асобная ўвага адводзіцца медыцынскай падрыхтоўцы. Нас рыхтуюць аказваць сабе і пабрацімам дапамогу пры раненні. Нам падкрэсліваюць, што нашыя жыцці важныя і мы павінны іх зберагчы. Ад тэорыі перайшлі да практыкі. Асобная ўвага надаецца прыстрэлцы зброі. Вучаць весці агонь на 200, 300, 400 метраў. У адрозненне ад савецка-беларускай арміі набояў будзе столькі, колькі трэба для навучання байца. Ліміту няма. Вучымся аэравыведкі і карэкціроўкі артылерыйскага агню з дапамогай дронаў. Такія птушачкі вельмі дапамагаюць падчас штурмаў. Тактыка праходзіць увесь час і ў палявых умовах, і ў гарадской забудове. Адпрацоўваем усё да аўтаматызму. Фінальная стадыя падрыхтоўкі. Мы здзяйсняем марш-кідкі на 30 кіламетраў з поўнай выкладкай. Карэкціруем свае тактычныя навыкі. Адточваем стральбу з аўтамата і ПТРК. Асвойваем інжынерную справу. Вучымся выжыванню ў перасечанай мясцовасці. Мы амаль гатовы. Зарок. З гэтага моманту я гатовы, я ўпэўнены ў сваіх ведах, я ўпэўнены ў сваей падрыхтоўцы, я ўпэўнены ў сваіх пабрацімах. Я чакаю адпраўкі на баявую задачу. Я ўпэўнены, што я яе выканаю, бо я ваяр палка Каліноўскага.